У Жодзіне жорстка забіты дзіця. Двухгадоваму малышу перарэзалі горла ножом. Аб жахлівым злачынстве на сёння вядома не так шмат. У інтарэсах следства аператыўнікі не выдаюць якую-небудзь інфармацыю. Мяркуецца, хлопчыка забіў сужыцель яго бабулі. Лічыцца, што ў момант злачынства мужчына быў п'яным. Падрабязнасці гэтага здарэння у Александра Савенка. Гэта звычайны дом амаль у цэнтры Жодзіна. Сюды на выхадныя да бабулі прыводзілі ўнука. Так было і напярэдадні. Па словах суседзяў, мужчына і жанчына, якія жылі тут, любілі выпіць. У ноч за нядзелю таксама нешта святкавалі. Яшчэ перад тым, як легчы спаць, двухгадовы малы пачаў капрызіць. Дзесьці ў палову другога ночы хлопчык папрасіў папіць. Мабыць, гэта стала апошняй кроплей для мужчыны, які хацеў спаць. Известно, что в квартире, где проживала бабушка данного ребенка и ее гражданский муж, они оставались втроем, родители оставили у бабушки, что, в принципе, делали не первый раз. И, видимо, никаких оснований для того, чтобы опасаться, каких-либо противоправных действий у них не было. Гэтыя фото з месца забойства. Нават па некалькіх здымках відаць, што тут адбылося страшнае. Пра гэта кажуць і сляды крыві на шпалерах. Пра тое, што здарылася, першымі даведаліся санітары хуткай дапамогі. Меркаваны забойца сам патэлефанаваў на 103. Падчас бойкі сужыцелька яго параніла ножом, і ён прасіў медыкаў дапамогі. Лекары былі шакаваныя ўбачаным, і да прыезду міліцыі яны трымалі мужчыну. У мужчины шеи было кровотечение, женщина лежала на полу, и ребенок лежал на полу. Он схватил этого ребенка за ножку, хотя уже у ребенка была травма, несовместимая с жизнью, было перерезано горло, и стал ударять его и баловаться как с куклой. Зброяй забойства стаў вялікі нож з кітайскага набору. Зараз следчыя аднаўляюць усю карціну таго, што адбылося. Для гэтага разам з меркаваным забойцам затрымана і жанчына. Галоўны падазраваны патлумачыў учынак тым, што ён страціў розум. Пакуль сыщыкі не схіляюцца да якой-небудзь з версій, адпрацоўваюцца ўсе напрамкі. Аднак вядома, што ў затрыманага дагэтуль з псіхікай было ўсё ў парадку. Следчы камітэт узбудзіў крымінальную справу. Зараз затрыманыя находзяцца ў изолятары жодзінскай міліцыі. Следователи не выключаюць, што вінаватымі ў садзейным у дальнейшем могут быть признаны обои. Александр Савенко, Виталий Селявка, агентство Теленовин.